Давайте адразу дамовімся, што краіна і дзяржава, хоць і выкарыстоўваюцца часцяком як сінонімы, між собку, аднак, маюць істотную розніцу. Краіна найперш мае на ўвазе агульную тэрыторыю, культурнае адзінства і гэтак далей. Дзяржава ж гэта арганізацыя кіравання краінаю, то бок улада ў краіне. Дык вось усялякая дзяржаўная ўлада гэта усяго толькі нашая з вами абслуга. Калі на пальцах жыхары краіны наймаюць пэўную групу людзей, каб тыя выконвалі акрэсленую працу на карысць усяе супольнасці. Ну, да прыкладу, ахова здароўя, адукацыя, клопат пра старых і нямоглых, абарона мірнага суіснавання жыхароў краіны між собку, а таксама з рознымі замежнікамі і гэтак далей. Таксама дзеля гэтага грамадзяне перадаюць наймітам частку сваіх уласных правоў і свабодаў, а таксама накіроўваюць частку сваіх уласных даходаў у выглядзе падаткаў, як на ўтрыманне абслугі, гэтак і на рэалізацыю акрэсленых задачаў, пастаўленых перад кіраўніцтвам краіны. І ўсё. Калі абслуга дакладна і якасна выконвае свае абавязкі перад грамадзянамі, якія яе былі нанялі, то прэтэнзіяў да дзяржавы аніякіх, бо ж дзеля гэтага яна ўласна і была створаная. Але як толькі ўлада перавышае свае паўнамоцтвы ці замест акрэсленых грамадзянамі задачаў пачынае займацца нейкаю іншаю дзейнасцю, гэткая абслуга адразу ж страчвае усялякую легітымнасць, як і усялякі нядобрасумленны працаўнік. Ну а самавольнае перанакіроўванне дзяржаўных сродкаў на іншыя мэты і віды дзейнасці і наагул з'яўляецца банальным крадзяжом. Менавіта ад гэтага моманту падобная ўлада дзяржава ператвараецца з найманыя абслугі ў звычайных бандзюкоў. Утрымліваць жа злодзеяў з уласнай кішэні, ды яшчэ і падпарадкоўвацца ім, прынамсі, глупа. Лепш тады ўсё-ткі абраць сабе новую абслугу.